развіццё дыстанцыйнай адукацыі, пашырэнне магчымасцей для прафесійных стажыровак, а таксама стварэнне інфармацыйных парталаў для маладых спецыялістаў. Важныя для моладзі тэмы абмеркавалі ў сталіцы ў рамках новага праекта. Падчас дыскусіі студэнты і актывісты прапаноўваюць свае ідэі развіцця маладзёжнай палітыкі Беларусі. Гэтыя прапановы ўводзяць у аснову стратэгіі, якую прадставяць летам наступнага года. Дагэтуль такога дакумента ў нашай краіне не было. Першую сустрэчу прысвяцілі пытанням таленавітай моладзі. В целом, стратегия государственной молодежной политики на 20-30 годы – это возможность сверить часы, выработать новые инструменты, разработать новые современные методики обучения, сделать все так, чтобы их предпринимательская инициатива, их свобода действий была нацелена только на наше государство, на развитие нашего общества в целом. Чтобы они были более продуктивны, смогли более свободно реализовывать свои идеи и нацеливать их на нашу экономику. Я живу не в Минске, и мне очень иногда бывает трудно приезжать на какие-то лекции, на какие-то форумы, на какие-то собрания, где эти знания я могу получить. И таким образом, такие интернет-порталы, интернет-форумы, на которых могли бы эти знания все нам давать, они бы очень сильно помогли, как мне, так и многим другим. Дарэчы, падзяліцца сваімі ідэямі можна будзе не толькі падчас дыскусіі, а таксама ў рэжыме онлайн. У найбліжэйшы час створаць віртуальную старонку, дзе можна будзе пакінуць свае прапановы.